Каго Лукашенка нечакана вярнуў з пенсіі, пра якую бяду ён упарта маўчыць, а таксама за якія дзікія злачынствы судзяць вядомага беларускага артыста. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Бяда зноў кружыць у беларускім небе. Іранскія дроны, якіх расіяне адпраўляюць бамбіць Украіну, працягваюць залятаць у Беларусь. У ноч на 31 ліпеня адбыўся самы масавы залёт за ўвесь перыяд маніторынгу. У нашу паветраную прастору трапіла не менш за 5 дронаў камікадзе тыпу «Шахед». Як паведамляе маніторынгавая група «Беларускі гаюн», першы з «Шахедаў» зайшоў у Беларусь каля вёскі Асарэвічы Брагінскага района. Неўзабаве з аэрадрома Баранавічы быў узняты самалёт-знішчальнік, які больш за гадзіну лётаў па ўсім паўднёвым усходзе Беларусі. Знішчальнік таксама заўважылі ў раёне Рэчыцы, Гомеля і паблізу іншых населеных пунктаў у прыгранічных з Украінай раёнах. А гэта сведчыць, што самалёт праводзіў інтэнсіўны пошук мэт і быў узняты не проста на разведку, а на мэтанакіраванае выяўленне шахедаў над Беларусю. Знішчальнік прабыў у паветры амаль 2 гадзіны, пасля чаго вярнуўся ў Баранавічы. Але шахеды цягам ночы працягнулі заходзіць у Беларусь. Агулам было найменш 5 такіх залётаў. Большасць дронаў пасля вярнулася на тэрыторыю Украіны, але адзін з беспілотнікаў праляцеў па Беларусі ажно 260 кіламетраў, даляцеўшы да Століна. Пасля ён таксама павярнуў ва Ўкраіну. Тым часам беларускія ўлады маўчаць пра гэтыя небяспечныя візіты. Прапаганда, вайскоўцы і сам Лукашенка на гэтую тэму пакуль не загаварылі ніводнага разу. Падобна, што нейкая рэакцыя ці тлумачэнні насельніцтву будуць толькі ў выпадку, калі чарговы такі залёт скончыцца бядой. Старому ва ўсіх сэнсах паплечніку Лукашэнкі знайшлі новыя прымяненне. На апошняй нарадзе Лукашэнкі заўважылі нечаканага персанажа, 74-гадовага Міхаіла Мясніковіча. З 90-х па 2010-е гады Мясніковіч быў адной з найважнейшых фігур у атачэнні Лукашэнкі, узначальваючы ў розны час ягоную адміністрацыю, Акадэмію навук, урад і Савет Рэспублікі. Праўда, у апошнія гады Мясніковіч займаў не вельмі ўплывовую пасаду ў Еўразійскай эканамічнай камісіі, а ў пачатку гэтага года страціў і яе. Здавалася, што чыноўнік адправіўся на пенсію, але ж не. Цяпер за беларускімі вучонымі прыглядвае спецыяльная група пад кіраўніцтвам старшыні камітэта дзяржкантролю, якая пасля павінна падрыхтаваць Лукашэнку прапановы па развіцці Акадэміі навук. Мяркуючы па прысутнасці на сустрэчы Мясніковіча, ён якраз уваходзіць у склад гэтай групы. Прынамсі, пасля нарады Лукашэнкі менавіта Міхаіл Мясніковіч выйшаў да журналістаў дзяржаўных СМІ, каб расказаць пра змест сустрэчы. Тым часам сам Лукашенка нядоўга трымаў інтрыгу. Ужо праз пару гадзін пасля нарады з КДБшнікамі і чыноўнікамі ён абвесціў пра памілаванне прысуджанага да расстрэлу немца Рыка Крыгера. І вось тут важна разумець, што памілаванне зусім не азначае свабоду. На волю Крыгера ніхто не адпусціць, бо па беларускіх законах памілаванне ў выпадку смяротнага прысуду азначае, што чалавек аўтаматычна атрымлівае пажыццёвае зняволенне. Так што Крыгер па-ранейшаму застаецца закладнікам, але, як бачым, Лукашенка вырашыў усё ж не абвастраць сітуацыю і троху здаў назад. Прычым беларускія ўлады усімі магчымымі спосабамі даюць зразумець, што вельмі хочуць абмяняць Крыгера. Незразумела, праўда, пакуль на каго ці на што. Адразу пасля заявы пра памілаванне выступіла прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсмент. Яна паведаміла, што калі ад Германіі будуць запыты наконт Крыгера, то іх будуць разглядаць. Вось толькі пакуль што, калі верыць Эйсмент, такіх запытаў не было. Цытата. На дадзены момант я магу сказаць адно. Пакуль кіраўніцтва Германіі лёсы грамадзяніна, мяркуючы па ўсім, зусім не хвалюе. Канец цытаты. У Навагрудку уначы згарэла машына былога міліцыянта, які цяпер працуе лукашэнкаўскім ідэолагам. 52-гадовы Віктар Машчар служыў у міліцыі і ў 22-м годзе выйшаў у адстаўку ў званні падпалкоўніка. Пасля ён уладкаваўся намеснікам начальніка па ідэалагічнай працы кадравым забеспячэнні на Наваградскі завод газавай апаратуры. На заводзе былы чалавек адразу пачаў шукаць рабочых, у якіх былі падпіскі на экстрэмісцкія каналы. Людзей затрымлівалі, а пасля таго, як яны адбывалі пакаранне, то іх звальнялі з працы. Машчар неаднаразова прымушаў работнікаў заводу здаваць тэлефоны на праверку міліцыянтам, але ці то карма, ці то выпадковасць, і цяпер у ідэолага загарэўся аўтамабіль. Ці гэта быў падпал, ці проста збег абставінаў, сказаць пакуль цяжка. Машына была вельмі старая, ёй ажно 30 гадоў. Афіцыйна папярэдняя версія пакуль што такая: кароткае замыканне электраправодкі.
Загадкавая гісторыя з удзелам беларусаў адбылася ў Падмаскоўі. Там двое мужчын выкралі з гатэля 33гадовую грамадзянку Беларусі. Яны гвалтам закінулі яе ў машыну і пачалі патрабаваць грошы – 700 тысяч расійскіх рублёў, што складае каля 8 тысяч даляраў. Іншыя падрабязнасці абставінаў пакуль невядомыя, але ў выніку жанчыну вызваліла паліцыя. Выкрадальнікаў затрымалі, і аказалася, што абодва мужчыны таксама беларусы. Цяпер іх чакае суд і працяглы тэрмін за кратамі. Вядомага мінскага артыста судзяць за гвалт у дачыненні да малалетняга. Агулам у справе аж 5 страшных артыкулаў. Івану Шчатко 47 гадоў. Ён скончыў беларускую дзяржаўную акадэмію мастацтваў. У 2001 годзе пайшоў працаваць у беларускі дзяржаўны маладзёжны тэатр і пачаў здымацца ў кіно. Граў пераважна ў расійскіх ды беларускіх праектах, серыялах «Трукач», «Кубы» і «Салдацік». Акрамя таго, ён засвяціўся нават у вядомай стужцы пад назвай «Жыве Беларусь». Там Шчатко выканаў ролю старшыні. Агулам мужчына зняўся больш чым у 50 фільмах і серыялах, адыграў дзясяткі спектакляў, а ў канцы 2020 года ён нават атрымаў медаль Францыска Скарыны. Цяпер стала вядома, што Іван Шчатко затрыманы па жудасных абвінавачваннях, прычым не адзін, а разам з 22гадовым мінчуком Мікітам Юркевічам. Міліцыя паведамляе, што мужчыны запрашалі да сябе 14гадовага хлопца для інтыму. Калі бацькі малога заўважылі ў тэлефоне сына падазроную перапіску, то пайшлі ў міліцыю. Шчатко і Юркевіча затрымалі, і падобна, што падчас следства ўсплылі нейкія новыя факты, бо канчатковыя абвінавачванні ім выставілі вельмі жорсткія. Гэта аж 5 артыкулаў крымінальнага кодексу, сярод якіх гвалт у дачыненні да непаўналетняга, выраб відэа для дарослых, распусныя дзеянні, здзейсненыя групай асобаў, а таксама арганізацыя прастытуцыі. Цяпер і Шчатко Юркевічу пагражае да 25 гадоў калоніі. Жэсць адбылася ў Драбінскім раёне. Там дарослы мужчына жыў у адным доме са сваёй 81гадовай бабуляй, якая мела інваліднасць і не магла рухацца самастойна. Мужчына нярэдка выпіваў і аднойчы, пачуўшы на свой адрас заўвагу ад бабулі, ён кінуўся на яе з кулакамі. Мужчына моцна збіў пенсіянерку, у выніку чаго яна памерла ад траўмаў, а ўнук сеў піць далей побач з трупам сваёй бабулі. Цяпер мужчыну затрымалі, і яго чакае крымінальная справа за забойства. Маладога пракурора судзяць за палітыку. Яму пагражае вельмі вялікі тэрмін. Гаворка ідзе пра 33гадовага Віталя Саўко, які ў 22-23 гадах выконваў абавязкі пракурора Воранаўскага раёна, а пасля працаваў старшым пракурорам у адным з аддзелаў пракуратуры Гродзенскай вобласці. Дарэчы, Саўко з наменклатурнай сям'і. Яго бацька быў дэпутатам, а пасля паспеў папрацаваць і ў адміністрацыі Лукашэнкі і нават трапіць пад санкцыі Еўрасаюза. Саўко старэйшага ўнеслі ў санкцыйныя спісы за ўдзел у фальсіфікацыі выбараў у 2010 годзе, калі ён узначальваў выбарчую камісію Гродзенскай вобласці. Але ж нягледзячы на такі бэкграунд, малады пракурор не быў заўважаны ў рэпрэсіях супраць беларусаў, а цяпер і сам стаў ахвярай гэтых рэпрэсій. Яго абвінавачваюць у распальванні варожасці. Гэты артыкул апошнім часам актыўна выкарыстоўваецца ў палітычных справах. Найбольшая з іх справа чорнай кнігі Беларусі, куды злівалі асабістыя даныя лукашэнкаўцаў. Таксама па ёй судзілі адміністратараў тэлеграм-каналаў, журналістаў і праваабаронцаў, ды і некаторых былых сілавікоў, якія спачувалі пратэсту і рознымі шляхамі яму дапамагалі. Напрыклад, перадалі звесткі так званым экстрэмістам пра розныя рэчы датычныя службы. Але ж падкрэслім, гэта толькі версія. Пакуль што дакладныя абставіны справы пракурора невядомыя. Цяпер Віталю Саўко пагражае ад 5 да 15 гадоў за кратамі. У Польшчы затрымалі выкладчыка вайсковай акадэміі, які выкраў даныя тысяч супрацоўнікаў польскіх спецслужбаў. Падобна, што гаворка ідзе пра гісторыка Паўла Пятроўскага. Ён займаецца гісторыяй польскіх узброеных сіл пасля Другой сусветнай вайны і гісторыяй спецслужбаў таталітарных дзяржаў. Мужчына працаваў у ваенна-гістарычным бюро і адначасова выкладчыкам акадэміі ваеннага мастацтва. Адкуль у яго быў доступ да асабістых даных спецслужбістаў, пакуль невядома. Як невядома і тое, ці перадаў каму-небудзь ён тыя даныя. Але ж паведамляецца, што выкладчык неаднаразова ездзіў у Беларусь, і цяпер па гэтай справе, апрача вайсковай жандармерыі і пракуратуры, працуе таксама служба вайсковай контрразведкі. Пару тыдняў таму пад Магілёвам Volkswagen, за рулём якога была жанчына, вылецеў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з іншай машынай. У выніку чаго загінулі 3 чалавек: муж жанчыны-кіроўцы, яе 5гадовы сын і пасажыр іншага аўто. Саму жанчыну і іншых пацярпелых забралі ў бальніцу, і цяпер стала вядома, што кіроўца, якая страціла ў ДТЗ мужа і сына, села за руль нецвярозай. Пасля лячэння жанчыну адправілі ў СІЗА, і цяпер ёй пагражае да 10 гадоў калоніі. Улады прынялі змены па крэдытах.
Гэта закране тых, хто разлічвае на ільготны крэдыт для будаўніцтва жылля. Цяпер такія займы дазволяць купляць трошкі даражэйшую нерухомасць. Раней гранічны нарматыў кошту 1 квадратнага метра жылля быў 1132 рублі. Цяпер жа ён складае 1251. Для льготных крэдытаў, якія выдаюцца Белаграпромбанкам на кватэры і дамы, гэты нарматыў стаў яшчэ вышэйшым – 1439 рублёў за квадратны метр. Для шматдзетных сем'яў, якія купляюць дамы ў сельскай мясцовасці з дапамогай ільготных крэдытаў Беларусбанка, нарматыў кошту квадратнага метра жылля таксама павялічылі з 1303 рублёў да 1439. Праўда, ёсць адзін важны нюанс. Усё гэта тычыцца толькі жылля, якое пачалі будаваць пасля 1 ліпеня гэтага года. У Салігорску пажылы мужчына абурыўся дарагой камуналкай. Яму прыйшоў рахунак амаль у 200 рублёў. Выказаць сваю незадаволенасць пенсіянер вырашыў арыгінальным чынам. Ён прыйшоў у разлікова-касавы цэнтр з нейкай скрыняй і паведаміў, што там знаходзіцца бомба. Праўда, нейкай рэакцыі на такія дзікія заявы мужчына так і не дачакаўся, таму развярнуўся і проста пайшоў дадому. Па дарозе яго затрымала міліцыя, прычым пенсіянер смяяўся і тлумачыў, што гэта нібыта быў розыгрыш. Смешно, да? Конечно. А ничего смешного нету. Давай. У выніку 67-гадовага мужчыну чакае крыміналка за хуліганства і да 7 гадоў калоніі. На Прыпяці злавілі гіганцкага сома. Рыбак пахваліўся сваім незвычайным уловам у соцсетках. Сом, якога выцягнуў мужчына, важыў 64 кілаграмы, а даўжынёй аказаўся большы за чалавечы рост, ажно 227 сантыметраў. Усім жадаючым рыбак адкрыў сакрэт такога улову. Сом быў злоўлены на квок, а прынадай была ракушка. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.